У сувязі з тысячагоддзям Брэста абласное свята фальклорнага мастацтва «Таночак» змяніла сваё звыклае месца правядзення. Папярэднія разы фэст ладзіўся ў вёсцы Бездзеж Драгічынскага района. Сёлета лепшыя дзіцячыя калектывы вобласці сабраліся ў грамадска-культурным цэнтры. Юныя аматары фальклору танчылі пад іспань, ойру, казачок, юрачку. Галасіста спявалі старадаўнія песні, з натхненнем распавядалі легенды і паданні. Молодежь тянется к танцам, которые более современные. Более современные, поп. А вот все народные уже забыли. А хочется показать людям, что еще осталось это, и надо вспоминать. Перад тым, як стварыць творчы нумар, у пошуках матэрыялу калектывы аб'язджаюць не адну вёску. У фальклорна-этнаграфічных экспедыцыях записываюць усё, што расказваюць старажылы, сістэматызуюць і апрацоўваюць атрыманыя звесткі. Я пишу музыку, расписываю для инструментов. Значит, вокалисты перенимают от бабушек песни. У нас это в записях все есть, видео, аудиозаписи. Переводим в ноты и сохраняем наш белорусский фольклор нашего края, представляем, где можно, во всех регионах. Все, что в деревне, в себе дома питала носьбито фольклора, питала про подання, вот з нашої деревні це подання, танці, які танцювалися в нашій деревні, пісні, вот ми будемо співати пісню місцеву «Майори», це чисто наша місцева пісня. Зацікавіць багатай палітрай рэгіянальных традыцый, захаваць і перадаць сабраную спадчыну нашчадкам. Гэта і ёсць мэта фальклорнага фестывалю «Таночак». Дзіяна Мішчук, Владзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».